Я, будучи выбаршчык, тэма урока. Зараз у Беларусі праходзіць парламенцкая выбарчая кампанія. Каб вучні старэйшых класаў былі больш арыентаваны ў тым, што адбываецца ў грамадскім жыцці краіны, запланавана правядзенне такіх тэматычных заняткаў. У фокусе шэраг пытанняў. Што значыць быць выбаршчыкам, чаму грамадзянам краіны важна рэалізаваць сваё выбарчае права, хто мае права быць абраным, якімі якасцямі павінен валодаць кандыдат у дэпутаты і не толькі. У госці да вучняў старэйшых класаў сярэдняй школы нумар 20 абласнога цэнтра на такі урок завіталі прадстаўнікі Дзяржаўнага пагранічнага камітэта Рэспублікі Беларусь і Брэсцкай пагранічнай групы. Пока школьники еще не участвуют в выборах, они еще не достигли того возраста, когда можно принимать участие в избирательной кампании. Но готовить их к тому, чтобы они понимали, зачем это нужно, как происходит избирательный процесс, в чем смысл проходящей сейчас общественно-политической кампании, это важно. Постараемся убедить их в том, что только от активности того, как мы участвуем в жизни страны, зависит качество нашей жизни. Праграма школ актыўнага грамадзяніна прадугледжвае правядзенне тэматычных урокаў па розных тэмах для вучняў старэйшых класаў сярэдніх навучальных устаноў. На такія сустрэчы запрашаюцца людзі розных спецыяльнасцяў і розных пасад, якія ў жыцці дасягнулі пэўных вышынь у прафесіі, унеслі свой значны ўклад у жыццё краіны і цяпер могуць расказаць аб сваёй формуле поспеху падрастаючаму пакаленню. Программа очень актуальна, современна, интересна. Без ложного пафоса можем сказать, она существовала и раньше. Просто сегодня это называется школа активного гражданина. Всегда на информационные часы, на классные часы приглашали умных людей, чтобы они выступали перед ребятами, делились своим опытом жизненным. Такі урок прайшоў і ў 18-й школе Брэста. Тут пабываў першы намеснік міністра працы і сацыяльнай абароны Рэспублікі Беларусь Андрей Лабович. От таких встреч в первую очередь хотелось бы ждать действительно активной гражданской позиции и конкретных предложений, что хотелось бы поменять, что не устраивает нашу молодежь. Для того, чтобы все-таки они оставались в стране, они получали образование и реализовывали в дальнейшем свой потенциал на благо развития Республики Беларусь. До рэчы, сёння моладзь вельмі актыўная, прапануе шэраг ідэй па развіцці краіны і добраўпарадкаванні навакольнага асяроддзя. К молодежи сильно прислушиваются. Даже не достигшие 18 лет дети могут дать хороший пример тем людям, которым уже достигли 18 лет, но не участвуют в жизни нашего города. Праект школы актыўнага грамадзяніна павінен паспрыяць больш актыўнаму удзелу моладзі ў грамадска-палітычным жыцці краіны.